Сёння я покажу, як праходзіць мой дзень у польскім ліцэі, а таксама, што я раблю, калі прыходжу дадому. Прыемнага прагляду! Мне сегодня на 8:30, и по сутности уроков у нас не будет, потому что у школе будут проходить спортивные спаборніцтвы. Мы будем сидеть на трибунах и на гэта глядзець. У мою звычку кожную раніцу увайшло пить воду з лимоном, а таксама прымаць вітаміны і рыбі тлушч. На самой справе могу параіць гэта кожнаму, так як банальна стан і якасць здароўя вельмі моцна палепшыліся. Хочу звярнуць вашу увагу на тое, што я устаю і яшчэ цямно. Калі я буду ехаць са школы, просто прыйду домой, то таксама будзе ўжо цямно. Прыкладна так у Польшчы праходзіць зіма. Папа, помахай. Ой. Я еще вам не рассказывала, что у нас сегодня выразили, можно сказать, все уроки, и засталась только две физры, история и польский. Тому у меня портфель вот так вот выглядаю. Пенал, пару сшиточков, сшиток по польскому, книжка по польскому, все. Все, включаем свет. Ой, вам меня не видать. И идем в машину садиться. Смотрите, какая красотень. У нашего соседа вот елочка стоит. Вот и мы попросились пайсці на спаборніцтвы і паспелі да пачатку. У нас дастаткова сучасная спартыўная зала, тут ёсць электроннае табло і шмат фінціфлюшак. Спачатку был футбол, выйграла, дарэчы, каманда нашага ліцэя, потым было каратэ і самаабарона, а далей матч настаўнікаў супраць вучняў па валейболе. Мне спадабалася, было сапраўды вельмі цікава. Зараз я покажу вам тое, дзеля чаго рызыкавала. Эксклюзіў, а менавіта наш туалет. Не, ну туалет сапраўды заслуговвае увагі, таму што акрамя добрага рамонту тут ёсць фен для рук. Потым мы яшчэ трошечкі пасядзелі ў школе і нас адпусцілі домой раней, прыкіньце. Всім прывіталі, я прыйшла дадому, зараз буду рабіць гульку. Дарэчы, я сёння должна была закончыць у 15:45, але закончыла у 10:14. Ось такая гулька у мяне атрымалась. Вельмі дзіўна, але яшчэ не цемно. Уключаем святло. У пакоі не так уже светло. Включаем яшчэ одно святло. Вось. І теперь становится вельмі классно и, я бы сказала, нават идеально. Еля! Привет! Привет! Ой! Бачите, у яе выступила аллергия. Очки трошечки такие красненькие, чырвоненькие, бронзовенькие. Тут на лобику нават. И як бы ты гэта не мыў, яно не змываецца. Ну, нам трэба яе лячыць. Мы уже заказали новый корм. Я нават уже увожу гэты новый корм. Есть такая у меня классная собака. Яна, дарэчы, не вельмі любіць камеру, таму вось можа ад вас адварачвацца. Ну вось, бачыце як. Як я ўжо казала, у нас в школе сёння былі заводы, і мяне ўключылі ў нейкі там спіс вучняў, якія будуць гэта ўсё мантаваць. Мне назначылі на заўтра з яшчэ адной аднакласніцай змантаваць відэа на заўтра. Я матэрыялу вельмі шмат, таму трэба гэта ўсё зрабіць. Усё ж такі, ребята, у нас улог, і я павінна расказваць, чым я тут займаюся. Так вось, я зараз раблю адкрытку для нашай суседкі, з якой мы пражылі ў Польшчы 2 года. Вось такую вось са снегавічком я яе зрабіла. Я яшчэ раблю, конечно. Зараз буду показывать, что тут у меня. Ось у меня такая надпись. Зараз я її буду... О боже. Увогуле нам у школу надо было зрабіць ажно 5 адкрытак. Я іх зрабіла, але потым аказалася, што хтосьці з нашай класы плохо прачытаў інфармацыю, і трэба было зрабіць не 5 адкрытак, 2 для аднаго настаўніка, яшчэ 3 ад усяго класа для другога настаўніка. Мы усе там парабілі вельмі шмат усяго, і цяпер гэтыя адкрыткі вісяць па ўсёй школе. Вось такія вось справы. Вярнуся до вас, калі зраблю сваю адкрытку. Вось такая вось маленькая, миленькая адкрытка у мяне атрымалася. Я таксама хачу напісаць нешта вось тут, унутры. Напішыце, дарэчы, у каментарях, ці ёсць у вас звычай пісаць такія вось калядныя адкрыткі. У сваіх суседках я ўжо паказвала, што я буду дарыць чалавеку, які мне папаўся ў тайным санце. Але калі вы на іх не падпісаны, спасылкай, па-першае, у апісанні, а па-другае, давайте я пакажу вам, што я буду дарыць. Такі вось пакетик. Такую вязаную брелок, видите? Яна прыгожая. Яе, дарэчы, связала моя подруга, таму калі хочаце таксама нешта такое заказаць, пішыце ёй у Instagram. Я таксама яе Instagram заставлю ў апісанні. Вось такая прыгожая кружачка з Дедом Морозом, Санта-Клаусом, для каго я, Мікалаусом, таксама можна сказаць. Там у мяне кіндер-шакаладкі і
кіндер-несподянка. Я його там сховала у кружечки, шарики на елку. Просто для декора пакета внутри. Так само ось такі перлики з імбіром. Більше я нічого не покупала, тому що треба було уложитися у суму 30-40 злотих. Я лишу, що вельми пригодно. Я ще хочу розказати, що у нас завтра буде вігілія класова. Кожен должен був нечто принести на стол. Я несу ось такі желейки, ось такі желейки, ось такі желейки. Так само хотіла сказати, що я сахару не їм, тому я не знаю, що я там завтра буду їсти. Я сподіваюся, що хтось там принесе мандаринки, ті, які там борщ, такое. Для мене щиро такий шок, що мені вже не треба робити домашку, все такое. А зараз з прогулки прийде Шелі з моєю мамою, і я пойду її мити. До речі, все ж таки починаються вакації, і я думаю, що можна вже відложити мої подручники, так що так. Беру мой пецак і починаю. До речі, домашки нам так само не задавали, дякую Богу. Так само кладемо. Майка з фізри, я її не одягала, тому вона залишається на другий семестр. І треба буде на завтра подлити води, тому що я ж кажу, ми будемо нечто їсти. Так що зараз ось подолью водички. А водички-то і нема, треба з кухні принести. О, як мені не хочеться на перший етаж тягнути. Це треба викинути у мусорку на перший поверх. Треба создати новогодній настрой. Зробимо це. Така елочка. І включаємо. До речі, у Польщі, коли викидаєш ось такі бутилки, їх, по-перше, не треба вже викидувати ось ці кришки віддільно, тому що вони ось причеплені, прив'язані. А так само треба їх згинати ось так. Вони спеціально такі ось стінки, щоб їх можна було легко запам'ятати. Це робиться для того, щоб було просто менше сміття, тому що, наприклад, коли ми вибрасували просто бутилки і не згнітали їх, то у нас за місяць збиралося, ну, я думаю, пакети 4, а тепер у 2 рази менше. Так робиться і ось з бумаги так само. Ось я зараз бумагу так само викидаю. Ось такі у нас ящики. Сюди бумажку. А бутылку я понесу у прохожую. И пакет. И там мама с Шелли еще на прогулке. Буду есть огурец. Ведайте гэту інформацію. Я ведаю, що вона вельми для вас потрібна і нужна і корисна. Ось. Я ем огурец. Ребят, я не знаю, що робити. Вони ще не прийшли, тому я ось. Рождественський вайб колядний. Прийшов на кухню і все, і понеслось. У мене нечто є таке відчування, що поки вони прийдуть, я вже поужинаю і з'їм увесь холодильник овощей. Є відчування, що я все-таки не буду ужинати сьогодні. Что, Шеля, привітання. Як погуляли? Окей. Оп, на мордник. Теперь самое ужасное и то, что я не люблю, это снять вот эту безрукавку. Глядите, какая она грязная. І намордник так само. Я мою Шелі шампунем от Триксі 2 в 1. Мені він вельми подобається, по-перше, тому що приємно пахне, а по-друге, тому що волоси у собаки після його вельми легко розчесуються. Зараз будемо зморити. Ой-ой-ой. О! Отжали. Берем ей полотенечко. И вот такая чистая собака, иди дома, мы сушиться. Ну зачем меня в таком виде? Шеля в такому ж. Зараз буду мыть ванну, а ще, коли ви не ведали, у Шелі є ціла полка, там, де я храню її шампуні. Ось. Ми кладемо в эту полку шампунь. Зараз я буду дзвонити бабулі, я не розумію, чому у мене у опошній час не отримується дзвонити на Viber по телефону. І тому завсюди треба брати комп, вести його в свою комнату і дзвонити по йому. Що це таке? Напишіть у коментарях, коли ви ведаєте, від чого це залежить. Я скоро пойду уже ужинать. Я хочу вам пожелать, щоб у вас все було добре. І підписуйтесь на мой канал, ставте подобайку. Пока-пока!